Хвала Христу! Хутка час Божага нараджэння і традыцыйна жадаем перажыць чуванне разам. На жаль, за складанной ситуации, выкликанной коронавирусом, мы не можем собраться разом, каб прославить нашего Бога. Аднак запрашаем Цябе, дружа, перажыць сёлетняе адчуванне для моладзі онлайн, разам з моладзю не толькі з нашай дыяцэзіі. Гэта не складана. Для гэтага табе неабходна знайсці утульнае месца, дзе зможаш сам альбо з тваімі сябрамі добра сябе адчуваць і мець час на размову з панам. Гэта можа быць твой парафіяльны касцёл ці месца, дзе разам сустракаецеся. А можа дом сясцёр ці айцоў, якія служаць у вашай парафіі. Можа, кватэра тваіх сяброў, дзе збярэцеся разам, а можа, гэта твой пакой, дзе сам будзеш яднацца з усёй моладдзю. Знайсці сродак з доступам у інтэрнэт і адкрыць трансляцыю на Католік Бай. Набыць аплатак, каб духоўна падзяліцца ім з усімі ўдзельнікамі або з супольнасцю, з якой будзеш разам перажываць. Адкласці непатрэбныя рэчы і настроіцца на малітву. Зрабіць фота ў месцы, дзе будзеш перажываць чуванне, і выкінуць у Інстаграм ці ВК з хэштэгам «Калядная гісторыя». Падрыхтаваць свечку. Дзе бы ты ні быў, у якім месцы бы не перажываў чуванне, памятай, што нас яднае святло Хрыста. Святло, якое ніколі не згасае. Святло, якое сагравае і асвятляе сэрца чалавека. Езус чакае цябе, каб распавесці калядную гісторыю, тваю калядную гісторыю.